Привітання. Усім прывітанне, гэта стрым еўрарадыё ад міністэрства адукацыі, дзе сёння адбываецца пікет настаўнікаў, пікет сумленных настаўнікаў, якія выйшлі, каб адказаць Александру Лукашенко, які лічыць, што ў школах беларускіх павінны працаваць толькі настаўнікі, якія прытрымліваюцца дзяржаўнай ідэалогіі. Натуральна, што сёння сюды прыйшлі таксама і людзі, якія проста хочуць, каб беларуская школа была свабоднай і незалежнай ад любых ідэалогій, і таму яны прыйшлі ў знак падтрымкі, каб выказаць і сваё меркаванне наконт таго, што зараз адбываецца ў краіне. Зараз мы паразмаўляем з тымі, хто сёння тут. Добрый дзень. Гэта жывы эфір еўрарадыё. Скажыце, калі ласка, чему вы сегодня тут? Вы написали, что наставников из России привезут. Что вы маете на увазе? Под вопросом. Если уволят учителей, которые ходили на акции и 16-го, и 23-го, и во все остальные дни, в школах работать никого не останется. Потому что в Минске, в принципе, не осталось равнодушных людей, которые не участвуют в этих процессах. Учителя тоже живые люди. Они должны учить детей и больше не заниматься ничем. Я права? Вы наставница? Нет, я мама наставников и бабушка учняў. То есть меня это впрямую касается. Дякую вам вялікі. Скажите, калі ласка, вы наставница? Я наставница, пенсионерка. Чему вы сегодня тут? Потому что я пришла подтримать самое дорогое, что у меня есть, это моих коллег. Чему вы лічыце, што ў школах не павінны працаваць толькі ідэалагічна правільныя настаўнікі? Но я працавала в школе, я працавала и не в школе, и в другом общеобразовательном учреждении. Но вы знаете, я никогда против своей совести не шла. 27 лет я уже против этой власти, даже не этого человека, который у власти. И я никогда, я брала минимум часов, я брала свой любимый предмет, чтобы бесплатно работать с детьми. И все. Больше мне идеология для меня не существовала. Это идеология этого режима. Это извращенная вообще человеческая идеология. Такого быть не должно. Но я это видела, я все эти годы видела, к чему мы придем. Мы пришли. Сегодня, когда наставники... Я не должна была здесь быть, но когда я увидела, что наставники собираются, ну как я не подтримаю их, своих молодых коллег, ну пожилых тут уже, наверное, мало. Вот. Я тоже бабушка, и мой внук живет не здесь, но я надеюсь, что он все-таки вернется когда-нибудь сюда. И, естественно, это естественно. Потом я люблю свою физику, я люблю. Почему в кабинете физики должен был висеть портрет, извините, человека, который, временно руководит государством? Я так всегда считала. Меня просили Ньютона снять, повесить. Ньютон за мной вышел, а этот портрет там не висел, пока я работала. Так что я за правду. И если человек так думает, может он думает по-другому, пожалуйста. Вы можете, конечно, согласно своей совести разговаривать с учениками, их родителями. Но меня так учили мои родители, они тоже, кстати, педагоги были. И только честность. Иногда у нас пошла вразрез папа историк был, инвалид войны, и он, конечно, он был коммунист. Но в 1985 году мы узнали правду, и мы с папой стали, по-разному смотреть на некоторые вещи. Но он понял, он же меня учил правде, учил анализировать. Вот я так учеников своих хочу учить. Так мы с ними это. Дякую вялікі. Поддержим преподавателей. Так, я нагадаю, што гэта акцыя настаўнікаў, якія сёння сабраліся каля міністэрства адукацыі дзеля таго, каб выказаць свой пункт гледжання на словы Александра Лукашенко, які мяркуе, што у школах беларускіх павінны працаваць толькі людзі, якія падтрымліваюць дзяржаўную ідэалогію. Скажите, калі ласка, чаму вы сёння тут? Я только выпустилась из педа, и это касается меня напрямую. Слухайте, я чула, што ўжо сказалі, што больш за 4000 настаўнікаў маладых гатовыя прыйсці на змену тым, хто не падыходзіць ідэалагічна беларускім школам. Што вы наконт гэтага скажаце?
Я не знаю среди моих знакомых таких наставников. И вряд ли, на самом деле, мне кажется, кто-то придет, учитывая нынешнюю обстановку. Ну, слухайте, ну зараз професія наставніка крыху дыскрэдытаваная, так, але вы чамусь ўсе ж пайшлі у пед. Гэта звязана з любоўю да дзяцей. С любовью до детей, мне кажется, что я и все остальные, кто может что-то сделать, должны все-таки делать. И с детьми выходить и говорить что угодно, хоть что-нибудь. Вы ў якой школе будете працаваць? 83-й, если получится. Што вы будете выкладаць? Русский язык, литературу. Вы уже придумали, як вы будете выкладаць русский язык и литературу? О, да, со всей моей харизмой и всем моим креативом. Думаю, получится, если не уволят. Але сёння вы тут чаму? Потому что точка зрения, которую транслирует наш экс-президент, фашистская, и никто не должен запрещать людям транслировать их мнение. Это как-то неправильно. А што будзе, калі ўсе ж усіх неугодных, скажем так, настаўнікаў выганяць зараз са школы? Што будзе са школы, што будзе з дзецьмі, як вы лічыце? Дети перейдут в частные школы. Уже, мне кажется, начинается волна, когда учителя дискредитовали сами себя, и просто люди хотят приводить своих детей туда, где учителя не фальсифицируют выборы. Дзякую вам вялікі, поспехаў. Я нагадаю, што гэта акцыя настаўнікаў. Яны сёння прыйшлі да Мінадукацыі, каб выказаць свой пункт гледжання на словы Александра Лукашэнкі, які мяркуе, што ў беларускіх школах мусіць працаваць толькі людзі, якія прытрымліваюцца дзяржаўнай ідэалогіі. Як мы бачым, зараз нешта адбываецца на ганку Мінадукацыі. Мы зараз сюды падыдзем. Ну, праўда, тут шмат фатографаў, шмат прэсы, відаць, магчыма, нехта захацеў выйсці і пагутарыць з настаўнікамі, іх выслухаць. Зараз пабачым. Так, відаць, сюды прыйшлі не толькі настаўнікі, але і бацькі. Я бачу купалаўцаў. Яны таксама тут. Мы зараз таксама да іх падыдзем, да актораў Купалаўскага тэатра. Добрый дзень. Вітаю. Чаму вы сёння тут, зміцер? Падтрымаць нашых настаўнікаў, Чаму іх варта падтрымаць? таму што ўсіх варта падтрымліваць. Тым больш, што побач, каб далёка дзе можа б і не паехаць. Зараз у вас шмат вольнага часу, так? Ну, сёння ёсць вольны час. Сёння ёсць вольны час, і мы прыйшлі, канечне, да. Вы лічыце, што ў школах як павінны выкладаць прадметы? Якая ідэалогія мусіць быць у школах? Ну, я б запытаў настаўнікаў пра гэта. Хаця, калі мая дочка навучаецца ў школе, у мяне ёсць пытанні. Нават па матэматыцы. Мне не падабаецца, як складзеныя там решебнікі, гэтыя задачы, там нейкія галаваломкі, нешта, нейкія улоўкі вечна, нейкія, як от ПДД у нас робіць кожны год, каб людзі не здалі. Вот неяк мне нагадвае гэта нашыя падручнікі. А якой вы хочаце бачыць беларускую школу, зміцер? Чыстай, светлай, вартай годнасці. Са школамі у нас можа быць все ў парадку, але мы ж зараз кажам пра тое, што адбываецца ў краіне. Гвалт, цемра, жах. Школы, можа быць, тут ні пры чым, але трэба ж выхоўваць неяк людзей новых. Дзякуй вялікі. Гэта Зміцер Есіневіч, актор Купалаўскага тэатра. Артысты сёння таксама прыйшлі падтрымаць беларускіх настаўнікаў. І гэтая акцыя адбываецца каля Міністэрства адукацыі. Тут ужо даволі шмат людзей, некалькі соцень. Людзі падыходзяць, вельмі шмат прэсы. І усе падышлі да ганку Мінадукацыі і, магчыма, проста чакаюць, што выйдзе нехта з адміністрацыі, ну і пагаворыць з тымі, хто тут сабраўся, хто сюды прыйшоў. Добрый дзень, вы настаўнікі? Не, мы Купалаўскі тэатр. Ага, вы сёння прыйшлі таксама падтрымаць. Так. Чаму Так. для вас важна падтрымаць настаўнікаў сёння? Ну, зараз усе павінны падтрымліваць адзін аднаго. Тады толькі будзе
З гэтага нешта добрае. Калі ўсе будуць падтрымліваць, кожнаму чалавеку ў сённяшняй сітуацыі патрэбна падтрымка. Настаўнікам, купалаўцам, акцёрам, рабочым, усім. І трэба, каб мы падстаўлялі плячо адзін аднаму. Тады будзе з гэтага нешта добрае. Дзякуй вялікі. Гэта супрацоўнікі купалаўскага тэатра. Яны таксама сёння прыйшлі да Мінадукацыі, каб падтрымаць настаўнікаў. Тут ужо зараз з'явілася міліцыя, якая у дыктафон, у грамафон, дакладней, распавядае, што людзі сабраліся перад купалаўскім тэатрам. Несанкцыянавана з'явіўся чалавек з камерай, які ідзе і ўсіх здымае. Усё ў лепшых традыцыях апошніх дзён. Данное мероприятие не санкционированное. Просьба разойтись. Уважаемые граждане, данное мероприятие не санкционированное. Просьба разойтись. Добрый день. Такі смелы чалавек у чырвонай курцы пайшоў, усіх здымае. Все жартуюць, што гэта, відаць, будучы настаўнік, які збіраецца вучыць дзяцей у школах пасля таго, як настаўнікаў тых, хто не думае так, як думае афіцыйная беларуская школа, могуць звольніць. Давайце яшчэ пагутарым сёння з людзьмі. Добрый дзень, можна з вами пагутарыць? Гэта Еўрарадыё. Вы настаўніца? Настаўніца, беларуская мова і літаратура. Чаму вы сёння тут? Таму што ўсё па Караткевічу. Як у 863 годзе тылу не было. Успыхвала, згасала і зноў выбухала абурэнне палітыкай цара. Пераспелае жыта плакала зярнятамі, а ў жыце стаялі шыбеніцы. І не ўстаў ніхто, і не сказаў, што не можна рэзаць адзін аднаго, што свет вялікі на кожнага хопіць ніў, што хлеб аднолькава смачны, на якой мове яго не называй. Не мог сказаць. Справа ішла больш, чым пра хлеб. Справа ішла пра свабоду. Калі я 30 год вучу дзяцей гэтым словам, то што мне цяпер? Перастаць ім вучыць? Ці Караткевіча выкінуць, абвясціць такім жа ідэалагічна непрыгодным, непрыдатным для школы. Вось такая пазіцыя. Вы не баіцеся, што ад 1 верасня вы не зможаце працаваць у школе? Не надта. Баюся. Я люблю сваю работу, люблю дзяцей. Але калі ўжо гаварыць пра прынцыпы, то я баюся больш ілгаць, чым застацца без работы. Тое, што сёння сабраліся тут настаўнікі, вы чакаеце, што да вас все ж хтось выйдзе з адміністрацыі і пагутарыць з вамі, будзе нейкі дыялог? Чаго вы чакаеце? Я не думаю, што Карпенка ці хтосьці іншы выйдзе. Я проста някепска ўяўляю самога нашага міністра, таму што мы вучыліся разам. Але па меншай меры чыноўнікі міністэрства будуць ведаць, што настаўнікамі нельга так пагарджаць, як яны робяць заўсёды. Дзякуй вам вялікі. Мы зараз знаходзімся ля Мінадукацыі. Тут сёння вялікая акцыя, людзі падыходзяць і падыходзяць у падтрымку беларускіх настаўнікаў. Людзі апладуюць, людзі прыйшлі з банерамі, людзі прыйшлі з плакатамі. Я нагадаю, што нядаўна Александр Лукашенко паведаміў, што беларускім настаўнікам, якія не прытрымліваюцца дзяржаўнай ідэалогіі, не месца ў беларускіх школах. Таму сёння, уласна, гэтая акцыя і адбылася. Адбываецца. Настаўнікі ўжо выходзілі на акцыі салідарнасці. Першая з іх адбылася 16 жніўня ля філармоніі. Тады гэта было крыху нечаканае такое з'яўленне настаўнікаў, таму што пасля вось гэтай сітуацыі, калі многія людзі падазраюць іх ва ўдзелах, у падтасоўванні галасоў на выбарах, вось было вельмі важна, каб яны выйшлі. Але настаўнікі ўсё ж выйшлі і працягваюць выходзіць, як мы бачым. І пасля гэтых усіх момантаў Александр Лукашенко палічыў, што такія настаўнікі ў школах чамусьці не маюць права вучыць дзяцей.
Сапраўды людзей становіцца ўсё больш і больш. Зараз яны апладуюць, выкарыстоўваюць той самы знакаміты прыём, якім карыстаюцца беларусы у апошнія дні. Такім чынам вось яны вітаюць чалавека ў чырвонай курцы, які здымае ўсіх прысутных на камеру, а таксама міліцыянера, які ў мегафон кажа, што гэта несанкцыянаваны мітынг і просіць усіх разысціся. Давайте падыдзем да Андрэя Хадановича, мы тут яго бачым. Андрей, добрый день. Добрый. Скажите, Добрый калі день. ласка, што вы сёння тут робіце, чаму вы прыйшлі падтрымаць настаўнікаў? Ну, я сам акадэмічны выкладчык і сам бацька дачкі, якая пойдзе альбо не пойдзе 1 верасня ў школу. Таму мне б хацелася салідарнасцю дапамагчы тым настаўнікам, якія зараз, можа быць, вагаюцца, можа быць, не вызначыліся, як сабе паводзіць. Зрабіць правільны і сумленны выбар. Слухаць не голас прымусу, не голас сістэмы, а голас унутранага сумлення, якое ім штосьці, я спадзяюся, падкажа. Вы кажаце, што вы вагаецеся, 1-га яна пойдзе ў школу ці не? Чаму такія думкі? Таму што пытанне вельмі сапраўды вельмі складанае. Можна байкатаваць гэтую сістэму, а можна прыйсці і казаць праўду на сваіх умовах, да, казаць дзеткам праўду на сваіх умовах, без дазволу ідэалагічнай усёй гэтай сістэмы. Любое з гэтых двух рашэнняў я лічу правільным. Усе астатнія ад лукавага. Дзякуй вялікі. Так, калі ласка. Обычный гражданин просто почему пришел поддержать учителей. На них в ходе избирательной кампании со стороны власти оказывают беспрецедентное давление как на рядовых членов избирательной комиссии. Тем самым власть нарушала 2 статьи Уголовного кодекса. Статья 185 – это принуждение к действию либо бездействию, связанное с ущемлением законных прав и свобод граждан. То есть на учителей оказывалось беспрецедентное давление в ходе избирательной кампании. И вторая статья, которую нарушила власть в ходе проведения избирательной кампании, статья 192. Это подлог. Фактов подлога многочисленное количество сдали в Верховный суд. Подлогов подделки документов. То есть на заявление гражданина Лукашенко о том, что ни один закон не был нарушен, есть 2 статьи Уголовного кодекса, которые были фактически нарушены в ходе избирательной кампании. Вот. И сейчас, когда прозвучало его заявление о том, что учителя, которые не согласны с официальной политикой, должны уйти из профессии, это неправильно и несправедливо. Учителя в первую очередь учат наших детей быть честными, справедливыми, порядочными людьми. В первую очередь гражданами своей страны. И вот так вот безапелляционно заявлять в адрес тех, кто не поддерживает официальную политику, это просто непорядочно и бесчестно. Таким заявлением тоже должна быть дана правовая оценка. За инакомыслие нельзя выгонять. Такое заявление, опять же, я считаю, подпадает под статью 185. Принуждение к действию либо бездействию. Вот. Это что касательно нарушений и действий против наших учителей. Учителя, как врачи, как, в общем-то, все граждане Республики Беларусь, мирные люди, да, и хотим просто перемен. Вот последние 2 недели, 2-3 недели, они показали, что наше белорусское общество, наш народ, он может очень сильно объединиться, консолидироваться. И если со стороны власти будет продолжено давление на учителей, я думаю, что наши люди, они смогут объединиться и создать некую альтернативу просто. Вот это Министерство образования, этой власти, в том плане, что могут объединиться айтишники, учителя, преподаватели вузов, все граждане, которые могут содействовать честному, порядочному образованию наших детей, они объединятся и создадут альтернативную платформу. Ведь ситуация с ковидом показала, что детей можно учить дистанционно. Дистанционное обучение детей, я думаю, если будет создана такая альтернативная платформа,
которая позволит обучать детей дистанционно, пускай какие-то другие формы будут предложены. Можно вполне от прессинга власти отказаться в этой ситуации. Поэтому пришел поддержать учителей. Дякую вам вялікі. Гэта людзі, якія прыйшлі ў знак падтрымкі сёння дзеля настаўнікаў. Нагадаю, што Александр Лукашенко учора выказаў такое меркаванне, што настаўнікам, якія не прытрымліваюцца дзяржаўнай ідэалогіі, няма чаго рабіць у беларускіх школах. Як бачым, людзі вельмі актыўна сябе паводзяць. Сюды прыйшлі і артысты купалаўскага тэатра, і паэты, і людзі іншых творчых прафесій. Яны пляскаюць у далоні і патрабуюць, каб міністр Геннадзь Карпенка выйшаў і пагутарыў з імі наконт таго, што ж адбываецца цяпер у наших белорусских школах. Прывітанне. Што сёння вы тут робіце, хлопцы? Як што? Мы падтрымліваем беларускае настаўніцтва і, ў прынцыпе, всіх, хто працуе ў сістэме адукацыі. Мала таго, я па адукацыі ўвогуле філолог, настаўнік і выкладчык беларускай мовы і літаратуры і ў тым ліку працаваў па спецыяльнасці. Таму для мяне гэта вельмі важна. Я і ва ўніверсітэце працаваў, і ў школе працаваў. Якой мусіць быць беларуская школа? Тут же ж кажуць, што вось ідэалогія мусіць быць нейкая пэўная. Слухайце, зараз гаворка, нам трэба разабрацца з краінай. Беларуская школа павінна быць іншай, як і краіна. Мне здаецца, што у нас багата людзей, якія маюць уяўленне і добра разбіраюцца у кожным пытанні, так, скажем. І таму самае галоўнае зараз вызваліць школу і сістэму адукацыі ад таго ціску, які на яе робіць дзяржава, і змушае да чагосьці, да любых нейкіх дзеянняў, у тым ліку супрацьпраўных, такія як фальсіфікацыі, напрыклад. Гэта рэальны прымус школ удзельнічаць у злачынствах. І калі гэтага не будзе, калі ў школе дазволяць самой разбірацца ў тым, як яна мусіць вучыць дзяцей, я думаю, што тады ўсё зусім іначай загучыць у Беларусі. Класна, дзякуй вялікі. А вы тады вернецеся ў школу, Уладзь? Я не ведаю, насамрэч. Я спадзяюся, што ў Новай Беларусі у мяне будзе настолькі шчыльны канцэртны графік як музыканта, што я буду вымушаны спяваць песні на сцэне. Ладно, дзякуй. Гэта Уладзь Ленкевіч, Эрык Арлоў-Шымкус, музыкі гурта «Люты сакавік». Давайте пройдзем туды далей і паглядзім, што за цікавыя плакаты сёння прынеслі людзі. Девчата, скажите, что вы сегодня тут робите? Поддерживаем учителей. Чему варто их подтримать? Ну, я поддерживаю всех, я хожу каждый день. Добре, Юлия, якой мусить быть белорусская школа? Ну, все же знают ответ на этот вопрос. Я не хочу просто повторяться. Всем все понятно, как она должна быть. Дякую вялікі. Гэта артыстка свабоднага тэатра Юлія Шаўчук. Мы бачым, як тут все актыўна сёння адбываецца. Каля Мінадукацыі людзі прыйшлі выказаць свой пункт гледжання наконт слова Александра Лукашэнкі, што беларуская школа мусіць быць ідэалагічна правільна і прытрымлівацца дзяржаўнай ідэалогіі. Дэмакратыя у Рэспубліцы Беларусь ажыццяўляецца на падставе рознаваковасці палітычных інстытутаў, ідэалогій і меркаванняў. Гэта зноў-такі адсылка да слова Александра Лукашэнкі, што ў беларускай школе мусіць працаваць толькі настаўнікі, якія прытрымліваюцца нейкай дзяржаўнай ідэалогіі. Праўда, што гэта за дзяржаўная ідэалогія, нідзе, здаецца, гэта не апісана асабліва, але, відаць, калі ўзгадаць тыя апошнія рэйды аўтамабіляў з чырвона-зялёнымі сцягамі і розных лозунгаў кшталту «Я бацька». Відаць, вось гэта нешта звязана з той самай дзяржаўнай ідэалогіяй. Дзяўчаты, чаму вы сёння тут? У меня родители преподаватели, и я не могла остаться в стороне, когда насильно заставляют, когда не дают спокойно жить, не дают спокойно работать, когда такое давление со стороны властей, которых уже не признаны, это невозможно, поэтому Конституция, пускай они вспомнят о том, что такое есть. А ваши батьки сегодня тут?
Моя мама живет в Гомеле. Думаю, она меня поддерживает. Это она попросила это распечатать. Поэтому я за нее здесь. Ваша мама з сумленных настаўнікаў, якія таксама выходзілі на акцыі супраць гвалту. Да, моя мама выходила на акции, на мирные, то есть когда уже начались, ну, даты там за 12, да, она выходила. Як яна ўспрыняла словы Александра Лукашэнкі пра тое, што ў школах мусяць працаваць толькі людзі, якія прытрымліваюцца дзяржаўнай ідэалогіі? Еще раз? Як ваша мама ўспрыняла словы пра тое, што у школах мусяць працаваць толькі пэўныя людзі з пэўнымі думкамі? Сегодня моя мама в первый раз вышла на работу и сказала, что обстановка вообще тихая и не поднимается эта тема. Скорее всего, все будет замалчиваться, если не будем выходить мы, они не поймут то, что мы не согласны. И все будет продолжаться в том же духе, а я не хочу, чтобы это продолжалось. Дякую вялікі. Чему вы сегодня тут? Добрый день. Здравствуйте. Меня очень раздражает та ситуация, что произошла у нас с подсчетами при голосовании, с фальсификацией. Я знаю, что мои родители и мои близкие, тети, дяди, они тоже учителя. И я знаю, что они не фальсифицировали. И мне обидно, очень обидно, что все люди сейчас настроены против учителей. То, что все говорят, что все учителя плохие, то, что они все несумленные. Поэтому я сегодня сюда пришла, правда, только с тетей, вот, чтобы поддержать наших учителей. Некоторые просто боятся. В нашей гимназии, например, даже не допустили ни одного человека из учителей, из администрации до выборов. Были вообще какие-то левые люди в нашей гимназии. Поэтому я хочу всех поддержать, хочу сказать всем огромное спасибо за то, что не боятся, приходят, и люди даже старшего возраста приходят. Вот. Дякую вам вялікі. Дякую за падтрымку настаўнікаў. Я нагадаю, што гэта акцыя настаўнікаў і людзей, якія падтрымліваюць настаўнікаў для Мінадукацыі. Учора Александр Лукашенко заявіў, што беларускія настаўнікі мусяць быць толькі прытрымлівацца толькі правільную ідэалогію. Што гэта за ідэалогія? Нейкая дзяржаўная ідэалогія, праўда, можна толькі здагадвацца, што гэта за дзяржаўная ідэалогія. Вось давайте паглядзім, колькі людзей тут звонку. Дарэчы, хочацца яшчэ, давайте пакажем яшчэ вокны. Ці нехта у вокны глядзіць з Мінадукацыі, ці нехта назірае, вось, ці нехта прагне выйсці да настаўнікаў і пагутарыць проста з імі. Чаму яны тут? Што яны хочуць? Чаму яны выходзілі на вуліцы увесь гэты час? Чым яны незадаволены, чаго б яны хацелі, якой бы была там беларуская школа. Але, як мы бачым, людзі проста пляскаюць у далоні, людзі крычаць перыядычна «Карпенка, выходзь», Карпенка, міністр адукацыі. Вось, ну і, уласна кажучы, пакуль гэтым все і абмяжоўваецца. Людзей больше, людзей становіцца з кожнай хвілінай больш. Перыядычна тут праходзяць міліцыянер з грамафонам, это не грамафон, это мегафон, які нагадвае, што людзі тут сабраліся несанкцыянавана, і гэтае мерапрыемства недазволенае ўладамі. Вось, і перыядычна праходзіць чалавек у чырвонай куртцы, які здымае ўсіх на камеру. Тут вельмі шмат і знакамітых людзей. Па-першае, сюды прыйшлі купалаўцы, артысты купалаўскага тэатра, якія цяпер вольныя, скажем. О, пайшлі і сігналы аўтамабіляў. Тут шмат музыкаў, шмат паэтаў. Зараз крычаць все ў адстаўку. Відаць, яны хочуць адправіць у адстаўку Геннадзя Карпенку, які ніяк не рэагуе на тое, што адбываецца ў краіне, які ні разу не
агучыў сваю пазіцыю наконт, напрыклад, стаўлення жорсткага сілавікоў да мірных пратэстантаў, пратэстоўцаў, які ні разу не выйшаў да педагогаў і не супакоіў іх, напрыклад, наконт таго, што ніхто са школаў нікога звальняць не будзе. Як гэта, напрыклад, было з некаторымі рабочымі, якія таксама выходзілі і выказвалі сваю пазіцыю каля мінскіх прадпрыемстваў. Все чагосьці чакаюць, але, відаць, дарэмна, таму што яшчэ не было такога, каб нехта з адміністрацыі, нехта з міністраў выходзіў і вырашыў пагутарыць з народам. Пры гэтым з таго боку, з боку чыноўнікаў пастаянна гучаць нейкія рэчы пра тое, што вось мусіць быць дыялог і як бы мы тут все мусім дамовіцца. Вось такая атмасфера рытмічная зараз для Міністэрства адукацыі. Некаторыя бацькі прыйшлі сюды з дзецьмі. Вельмі шмат прэсы. Людзі кажуць, што яны тут, каб падтрымаць настаўнікаў. Па-першае, з-за таго, што не ўсе настаўнікі былі ў выбарчых камісіях і маглі нешта там зрабіць і падлічваць не так. А па-другое, тут неважна, якой ідэалогіі прытрымліваецца чалавек, таму што школа — гэта не ідэалогія, а школа — гэта месца, дзе дзіця мусіць навучыць разумець, што такое жыццё, што такое разумнае, добрае і вечнае. Давайте мы яшчэ падыдзем да людзей. Эпохи просвещения. Свобода человека в обществе заключается в том, чтобы жить в соответствии с законом, общим для каждого в этом обществе. Это свобода следовать моему собственному желанию во всех случаях, когда этого не запрещает закон, и не быть зависимым от самовластной воли другого человека. Тот, кто пытается полностью подчинить другого человека своей власти, тем самым вовлекает себя в состояние войны с ним. Это следует понимать как объявление об умысле против моей жизни. Ибо у меня имеется основание заключить, что тот, кто хочет подчинить меня своей власти без моего согласия, будет поступать со мной как заблагорассудится и может даже уничтожить меня, если у него будет такая прихоть. Ведь никто не может желать иметь меня в своей неограниченной... Так, тут зараз подъехали водометы. Подъехали водометы, покажите, коли ласка, водометы. Люди кричать «позор». Подъехали автозаки с червоно-зелеными стягами, вельмі шмат. Я спадзяюся, што зараз вось мы ўсе гэта убачым. І будзе не дзіўна, што людзей і настаўнікаў, якія сёння прыйшлі падтрымаць проста настаўнікаў, зараз пачнуць пакаваць. Вось мы зараз побач з гэтым зусім. Гэта стрым Еўрарады, сябры, падпісвайцеся на нашыя сацыяльныя сеткі. Зараз сюды да Мінадукацыі, дзе сёння людзі выйшлі падтрымаць настаўнікаў, прыехала вельмі шмат ваеннай тэхнікі.
Я нагадаю, што Александр Лукашенко загадаў з панядзелка тут ужо наводзіць у краіне парадак, маўляў, ніякіх акцый ужо быць не павінна, але, як мы бачым, беларусы ніяк не могуць супакоіцца і пастаянна выходзяць на пратэсты, каб выказаць свой пункт гледжання наконт таго, што адбываецца ў краіне. Сёння тут сабраліся настаўнікі, а таксама неабыякавыя людзі, якія хочуць выказаць сваё меркаванне, што ідэалогія ў школах мусіць быць любой і не абавязкова дзяржаўнай. Увогуле школа гэта не тое, дзе мусіць быць ідэалогія. Тут зараз, дарэчы, як мы бачым, такая карусель машын са сцягам. Яны ездзяць па такім коле і дэманструюць, відаць, тую самую дзяржаўную ідэалогію, якая мусіць панаваць у нашай краіне і ў тым ліку ў беларускай школе. Тут аўтазакі, тут машыны вайскоўцаў, тут вадамёты і, канешне, пакуль невядома, чым гэта ўсё будзе заканчвацца. Тут паўсюль ёсць міліцыя, дагэтуль праходзіў пастаянна чалавек з мегафонам, які папярэджваў, што акцыя несанкцыянаваная і прасіў усіх разысціся. Таксама быў чалавек у чырвонай курцы, які ўсіх здымаў на камеру. Ну, аднак, відаць, зараз, калі глядзець на гэтае кола, зараз тут адбываецца такі акт запалохвання, таму што вось аўтазакі ўжо спыніліся. Все, аўтазакі ўжо спыніліся. Пакажы аўтазакі, калі ласка. Спыніліся аўтазакі. І людзі невядома, як рэагуюць, пакуль усе стаяць, апладуюць, вадамёты. Ну, карацей, невядома, што зараз будзе адбывацца. Ці гэта акт застрашэння проста, ці проста зараз дзяржаўная ідэалогія пакажа беларусам, што такое ідэалогія па-беларуску, пакуючы ўсіх. Ну, я думаю, што мы зараз будзем проста сведкамі нейкага экшена. Так што заставайцеся з намі, нас можна глядзець у сацыяльных сетках, у тэлеграме, у ютубе. Людзі крычаць «Трыбунал». Зараз, відаць, спыніліся ўжо аўтазакі, і ёсць такая магчымасць, што нас проста пачнуць тут усіх пакаваць. Нехта паціху пачынае разыходзіцца, нехта працягвае крычаць «Трыбунал». Пакуль аўтазакі спыніліся, там сядзяць амапаўцы, глядзяць у бок. Можа быць, падыдзем крыху наперад. Такое ўражанне, што людзі ўжо гатовыя да гэтага пакавання. Вось мы бачым шчыты ў аўтазаках. Так што зараз можа адбыцца нешта цікавае. Ну, альбо гэта будзе проста акт застрашэння. Людзі зараз рухаюцца ў бок плошчы Незалежнасці. Магчыма, проста зараз усе пачнуць разыходзіцца, і каб пазбегнуць затрыманняў. Ну, магчыма, ўсё ж адбудуцца нейкія кропкавыя затрыманні, таму што яны пачаліся ўжо учора. Учора, ў панядзелак, Александр Лукашенко сказаў, што ўжо ўсё, пара, маўляў, вяртацца да звычайнага жыцця. Типа, гэты лібералізм тут нікому не патрэбны. Завязваем з гэтым, і ўжо ўвечары учора людзей сапраўды пачалі затрымліваць у розных частках горада. Тут у цэнтры таксама на плошчы Незалежнасці. Ну, людзі групуюцца бліжэй да ганку Міністэрства адукацыі. Так што, магчыма, калі і будзе хапун, то ён будзе прям на ганку. Тут чамусь ездзіць яшчэ і пажарная машына.
Я нагадаю, що сьогодні для Міністерства адукації відбувається акція у підтримку білоруських наставників, свободних білоруських наставників, які по яких причинах не притримлюються державної ідеології. Сюди ж приїхали водомети, автозаки, военная техника, але люди не разбегаются. Стоять. Не народ для урада, а урад для народа. Нагадують плакати, які сьогодні тут принесли протестовці. Можна просто захопиться такой смелостью белорусов, які не побегли утекать от автозаков и от водометов, а вось застаюцца на ганку Мінадукації, протягивают пляскать у долоні. И таким чином падтрымліваць настаўнікаў. Пакуль амапаўцы сядзяць у аўтазаках, а мы пакуль таксама падыдзем да людзей, якія чамусьці не разбягаюцца, крычаць «Жыве Беларусь» і дэманструюць абсалютную нязломнасць духу. Скажите, калі ласка, чаму вы не уцякаеце ад аўтазакаў? Хватит бояться, надоело. Вы наставница? Да. Чему вы сегодня тут? Нас мешали в грязные игры политические. Этого не должно получаться. Так не должно быть. Поэтому я здесь. Вы не боитесь с 1 вересня быть звольнены за то, что не прытрымліваецеся нейкай дзяржаўнай ідэалогіі? Я не боюсь. Я думаю, что я найду себе работу. Я умею работать и не ленюсь. Тут сегодня шмат ваших коллег. К сожалению, не очень. Мало. Должно быть больше, на мой взгляд. Дякую вам вялікі. Гэта меркаванне настаўніцы адной з мінскіх школ. Яна не ўцякае ад вадамётаў і ад аўтазакаў, якіх зараз літаральна нагналі да Мінадукацыі. Яны зрабілі тут некалькі колаў урачыстых. Привітання. Чому, Поліна, ви сьогодні тут? Тому що я не можу висидіти вдома нормально. Тому, коли бачу, що комусь потрібна підтримка, що коли-небудь, де-небудь треба сказати що-небудь, тому я виходжу. Ось. Ви прийшли підтримати наставників, це важливо? Це вельми важно. Це вельми важно. А наставники, медики, це такі класи, в яких першопочатково потрібно щось змінити. А усі наставники, що працюють у нас, їм усім потрібно ставити помники. Ну, окрім цього года, ну, я так думала. Ось. Тому що це така праця, такий труд, за такі маленькі гроші, з відсутністю поваги, тому їх треба вирятувати зараз. Але їм так само треба щось зробити для цього. Дякую велике. Я нагадаю, що ми знаходимося на... А от виглядає, покажіть, будь ласка, людей. Гэта акція у підтримку настаўнікаў для Мінадукацыі. Тут вельмі гучна, людзі вельмі гучна пляскаюць у далоні, нягледзячы на тое, што вакол стаяць аўтазакі, вакол стаяць вадамёты, традыцыйныя для беларускіх вуліц мазы, аўтобусы і
увесь гэты эшалон, нібыта нечага чакае, але людзі пры гэтым пры ўсім не разыходзяцца. Тут ужо некалькі разоў праходзіў міліцыянт, які папярэджваў, што гэта несанкцыянаваная акцыя і могуць быць затрыманні, аднак ніхто на гэта не звярнуў увагу, і нават наяўнасць вадамётаў ніяк не спужала адчайных і смелых беларусаў, якія вось сёння прыйшлі просто, каб выказаць сваю салідарнасць з настаўнікамі, таму што, нагадаю, Александр Лукашенко учора заявіў, што ў беларускіх школах мусіць працаваць толькі ідэалагічна правільныя супрацоўнікі. Нагадваю, што мы знаходзімся ля Міністэрства адукацыі. Тут сёння вельмі шмат людзей. І гэтыя людзі прыйшлі падтрымаць настаўнікаў, беларускіх настаўнікаў, таму што Александр Лукашенко нядаўна заявіў, што людзям, якія не прытрымліваюцца дзяржаўнай ідэалогіі, не месца ў беларускай школе. Сюды прыехалі аўтазакі, сюды прыехалі вадамёты, але тут ёсць і дзеці, і бацькі, таму што бацькі кажуць, што іх непасрэдна тычыцца вось гэтая заява, бо ім аддаваць дзяцей у школу. І я нагадаю, што зараз створана таксама такая платформа, якая называецца «Свабодная школа», і там групуюцца бацькі дзяцей, якія пасля вось цяперашніх падзей ўсё ж задумваюцца пра тое, ці хочуць яны, каб іх дзеці хадзілі ў беларускую школу. Там таксама ёсць і настаўнікі, якія вырашылі, што не могуць быць больш працаваць у гэтых самых ідэалагічна правільных беларускіх школах. Таму вось я думаю, што ў бліжэйшы час мы даведаемся пра гэтую ініцыятыву больш падрабязна, і ўжо будуць нейкія, відаць, вынікі, таму што там мусілі бацькі адказаць і на пытанне, ці гатовы яны платна вучыць сваіх дзяцей, ці бясплатна, як бы яны хацелі, каб дзеці займаліся онлайн ці офлайн. І я ведаю таксама, што да гэтай ініцыятывы далучыліся і беларускія айцішнікі, якія хочуць яе падтрымаць фінансава. То бок ёсць шансы стварэння яшчэ адной сістэмы адукацыі незалежнай і без нейкіх пэўных ідэалогій. Тут сёння прысутнічае вельмі шмат людзей, вядомых людзей у тым ліку. Тут артысты Купалаўскага тэатра, тут шмат музыкаў, літаратараў. Усе яны кажуць, што настаўнікі — гэта тыя людзі, якіх варта падтрымліваць, таму што зараз у іх дастаткова складаны час. Яны мусяць ісці ў школу пасля гэтых падзей, неадназначных падзей, якія адбываліся гэтым летам. Зараз палічу, тут 2 вадамёты, военныя машыны, раз, два. Тут я бачу толькі, здаецца, 6 аўтазакаў. Это тое, што мне відаць адсюль. Не ведаем дзеля таго, чаго яны тут усе. Людзі крычаць: хопіць нас пужаць.
хопіць наш спужаць, крычаць людзі, якія сёння выйшлі на акцыю падтрымкі да Міністэрства адукацыі. Гэта акцыя падтрымкі настаўнікаў, якія 1 верасня пачынаюць навучальны год. І якія па меркаванні Александра Лукашэнкі, калі хочуць працаваць у беларускай школе, мусяць прытрымлівацца дзяржаўнай ідэалогіі. Зараз вось нам дзяржава дэманструе гэтую самую ідэалогію. Яна выглядае аўтазакамі, вадамётамі, міліцэйскімі машынамі. Тут таксама стаіць аўтамабіль хуткай дапамогі на ўсялякі выпадак. Ездзіла нядаўна тут яшчэ і пажарная машына. Людзі крычаць «не баімся». І яны тут яшчэ і дзеля таго, каб пагутарыць з міністрам адукацыі Геннадзем Карпенкам. Аднак, натуральна, што гэта такое чаканне хутчэй за ўсё няспраўджанае будзе, таму што Геннадзь Карпенка ні разу не выходзіў размаўляць з настаўнікамі, як уласна і іншыя міністры, як уласна і іншыя чыноўнікі. Была спроба былога ўжо міністра аховы здароўя Владимира Караніка пагутарыць з людзьмі, з медыкамі, якія прыйшлі да Мінадукацыі. Гэта было тыдзень таму, аднак яна таксама скончылася нічым, таму што не хацелася такому чыноўніку слухаць словы пра тое, што ён мусіць ісці ў адстаўку. Ну, зрэшты, як бы адстаўка ўсё адно адбылася, яго ад граха далей адаслалі працаваць губернатарам, карысей старшынёй Гродзенскага облвыканкама. Ну, а тут для Міністэрства адукацыі працягваецца акцыя пратэста, акцыя салідарнасці, хутчэй, з беларускімі настаўнікамі. Добрый день. Добрый. Чему вы сегодня тут? Чтобы защитить свои права, которые гарантированы нашим основным законом. Вы наставник? Да. А что вы выкладаете? История обществоведения. И вы не прытрымліваецеся той самой дзяржаўнай ідэалогіі, про якую вчора говорил Лукашенко? Нет. Ну, я поддерживаю конституционные законы, да, то есть если они соблюдаются государством, если государство нарушает наши права, то есть, ну, как бы, я не могу придерживаться идеологии такого государства, которое свои интересы оно защищает, людей не защищает. Это неправильно. Вы не боитесь с 1 вересня быть звольненным? За то, что вы сегодня тут? Как бы бояться того, что увольнение это глупо. Больше боюсь быть как бы не в ладах со своей совестью, поэтому я лучше буду честным человеком, чем нечестным работником. А вот этих водометов не боитесь, якие? Ну, что поделать? Сейчас время такое, что где-то водомет, где-то еще кто-нибудь стоит, поэтому приходится. Что бы вы изменили в белорусской школе? Много чего. То есть тут, ну, если начинать рассуждать, то это дискуссия может быть продолжаться часами. Но в первую очередь нужно убрать, так скажем, сделать, чтобы белорусское государство было действительно правовым, да, то есть и убрать политику от школы подальше. Школа должна учить, учитель должен учить. И не заниматься какими-то посторонними делами, не должен ходить по тунеядцам, не должен ходить выявлять неблагополучные семьи по районам, то есть субботники, хоккей, то есть это не то, чем должен заниматься учитель. Из-за этого страдает престиж учительской профессии, и приходится потом как бы, стыдно смотреть в глаза даже родителям, когда ты просишь у них какие-то деньги, либо еще что-либо, на там, ремонт кабинета, либо на подписку газеты какой-нибудь, которая никому не нужна. То есть, и получается, что надо как-то сторожаться за свои права. А что бы вы хотели, как заявилось у белорусских детей в школах? Еще раз я не расслышал. У белорусских детей в школах, чего им не хватает детям? Детям в школах не хватает, скорее всего, свободы выражения своего мнения. То есть большинство, система такая, она очень
в принципе, система образования навсегда такая закоренелая, то есть забронзовелая, она не может быстро реагировать. Да? Вот хотелось бы, чтобы система образования была вот более, шла в ногу со временем. То есть дети, они немножко изменились, ну, даже немножко, сильно изменились. И система образования отстает от этого, не успевает за этими изменениями. И от этого страдают дети, что их не слышат, не понимают то, что они хотят. То есть они хотят учиться по-другому просто. Они хотят учиться выражать свободно свои мысли. То есть они не всегда правильны, да, но мы должны учить детей не просто какому-то узкому предмету, да, а научить думать, размышлять, анализировать ситуацию, чтобы они были действительно умными людьми. Дякую вам вялікі. Гэта быў настаўнік гісторыі адной з беларускіх школаў, адной з мінскіх школаў. Ён сёння выйшаў, каб выказаць сваё меркаванне наконт таго, што адбываецца ў краіне і што беларуская школа ў нейкім сэнсе не абароненая, таму што настаўнікі мусяць займацца вельмі шматлікімі справамі і не заўсёды ў іх хапае часу на такое канкрэтнае і добрае навучанне саміх дзяцей. Гэта акцыя беларускімі настаўнікамі для Мінадукацыі. Людзі пляскаюць у далоні, выклікаюць Ігора Карпенко, міністра адукацыі. Натуральна, што Карпенкі ніякага няма, але людзей не палохаюць ні аўтазакі, ні вадамёты, якія тут ужо стаяць для ці то ўстрашэння, ці то сапраўды гэтым скончыцца вось гэтая інтэлігентная акцыя, дзе сёння сабраліся настаўнікі, іх вучні, бацькі, а таксама акторы Купалаўскага тэатра, педагогі, паэты, музыкі. Карацей, вось такая сітуацыя. Зараз мы яшчэ вам пакажам. Пасля таго, як прыехалі аўтазакі, людзі пачалі групавацца на ганку Мінадукацыі. Яны крычаць, што яны не баяцца, што ім не страшна, што яны ўжо стаміліся баяцца. І вось гэтых шмат аўтамабіляў, якія тут ёсць, но вось снег так ужо і не пужаюць. Бо беларусы настолькі звыкліся да іх за гэтае лета, што ніяк на іх не рэагуюць. Аўтамабілі, гэты самы спецтранспарт тут зарабіў пару колаў, відаць, для ўстрашэння, аднак вось ніхто ніяк на гэта не адрэагаваў. Крыху людзей пасунуліся бліжэй да плошчы Незалежнасці, відаць, вось, каб было больш шансаў уцякаць, калі давядзецца. Аднак пакуль ўсё ж усе стаяць на месцы, усе проста паказваюць, што яны не баяцца. Ну і клічуць Ігора Карпенку. Добрый день. Мы не. Это Еврорадио. Вы наставница? Да. Чему вы сегодня тут? Как и все, возмущена тем, что говорил вчера наш Александр Григорьевич насчет учителей. Недовольных убрать из школы, те, кто все устраивает, оставить. Ну, знаете, мы поняли это так. Те, кто замешан в фальсификациях, защитить и оставить. Те, кто не замешан и отставит свою позицию, убрать. Ну, я в числе тех, кто отстаивает свою позицию. Вы спадзяецеся замацавацца ў школе? Спадзяецеся, што і вас гэтая вось лёс мяне? Я не уверена. Я не уверена. Я готова к тому, что меня могут уволить. А вы наставница чего? Русского языка и литературы.
Вы уже ведаеце, дзе вы будете працаваць, калі, напрыклад, вам давядзецца сысці са школы? Вы готовыя да гэтага? Я пока не знаю, но если так случится, что я уйду из школы, я не буду переходить в другую школу, потому что пока что не изменится власть, ну так скажем, будет все то же самое. Будут заставлять проповедовать идеологию одного человека. Я против этого, поэтому, скорее всего, найду работу, не связанную с образованием, хотя у меня 32 года стаж, и я люблю свою работу. Вы чулі, што зараз створаны спецыяльныя фонды, дзе ёсць фінансы для таго, каб дапамагчы тым людзям, якія пазбаўляюцца сваёй працы па нейкіх ідэалагічных таких моментах? Слышать слышала, но я не знаю, насколько это правдиво, не буду говорить. Ну, я верю, что люди не оставят меня в беде. Да я сама в себе уверена пока что. Дякую вам вялікі. Выходи. Здаецца, вось такі рытм зараз адбіваюць людзі, якія прыйшлі да Мінадукацыі. Тут шмат настаўнікаў, і ўсе яны хочуць паразмаўляць з міністрам, я так разумею, а таксама паказаць, што яны не баяцца быць звольненымі, а яшчэ, што яны маюць права мець любую кропку гледжання на тое, што адбываецца ў краіне і на іншыя рэчы. Зараз такая крычалка каждый день. Таким чынам людзі распавядаюць і Мінадукацыі, і уладам, якія іх цудоўна чуюць, што яны будуць выходзіць кожны дзень і што пратэсты не скончаныя. Мы попробуем провести минуту молчания в 4 часа. Зараз вось мне сказалі, што будзе адбывацца хвіліна маўчання, літаральна праз 2 хвіліны. Хвіліна маўчання ў памяць пра загінулых на пратэстах. Нагадаю, што аднаго з загінулых пратэстоўцаў сёння хавалі ў Маладзечні, гэта Мікіта Крыўцоў. Ён быў апошнім са спісаў зніклых.
Не простим. Толькі што адбылася хвіліна маўчання у памяць пра ахвяры пратэстаў, які адбыліся у Мінску і па ўсёй Беларусі з 9 па 12 жніўня. Вось такая эфектная хвіліна маўчання зараз была. Людзі паднялі рукі у сімвале вікторыі, перамогі. Ну і зараз усе проста даюць зразумець беларускім уладам, што ахвяры не забудуцца і ніхто не згодны і ніхто не прымае тыя самыя словы спачування, якія гучалі вельмі рэдка, праўда, з вуснаў уладаў. Я нагадаю, што мы знаходзімся ля Міністэрства адукацыі. Тут сёння адбываецца акцыя салідарнасці з беларускімі настаўнікамі. Тут таксама і беларускія настаўнікі, якія выйшлі сказаць сваё слова, выказаць сваю пазіцыю ў дачыненні да меркавання Александра Лукашэнкі пра тое, што ў беларускіх школах мусіць працаваць толькі настаўнікі з правільнай ідэалогіяй. Настаўнікі прыйшлі сюды, каб сказаць, што яны не баяцца ісці ў школы. Яны спадзяюцца, што ўсё ж улады зразумеюць, што ідэалогія па сутнасці тут ні пры чым. І што не важна, якое у цябе меркаванне, а важна тое, што ты даеш дзецям, як ты іх вучыш і што яны выносяць са школы. Я так разумею, што акцыя ўжо скончана, людзі пачынаюць разыходзіцца. Сёння сюды прыехалі вадамёты, сёння сюды прыехалі аўтазакі, дастаткова шмат ваеннай тэхнікі і натуральна, што было спачатку такое ўражанне, што нешта мае адбыцца, што гэтыя аўтазакі тут не так сабе, але пасля такога круга пачоту, скажем, урачыстага некалькі разоў аўтазакі спыніліся, вадамёты спыніліся, вайскоўцы і амапаўцы так і не выходзілі з іх. Ну і вось зараз паціху людзі пачынаюць разыходзіцца ў бок плошчы Незалежнасці. Нагадаю, што гэта не першая акцыя беларускіх настаўнікаў. Упершыню яны выйшлі пасля таго, вось пасля жорсткіх пратэстаў, яны выйшлі ўпершыню 16 жніўня да філармоніі. Сабралося каля 500 чалавек, яны стаялі ў ланцугу салідарнасці, потым пайшлі 6 да школы, да педагагічнага універсітэта, пасля чаго далучыліся да такой акцыі выкліку спадара Сівака, кіраўніка Мінгарвыканкаму. Ну, але натуральна, што чыноўнікі не выходзяць да пратэстоўцаў, ніхто не збіраецца слухаць беларусаў, якія маюць нейкую альтэрнатыўную кропку гледжання. І, у прынцыпе, усе акцыі заканчваюцца аднолькава. Праўда, была спроба Владзіміра Караніка ўсё ж неяк паразмаўляць з медыкамі. Ён таксама некалькі разоў наведаў ланцугі салідарнасці, але нічым добрым гэта не скончылася, таму што Каранік назваў гэтыя ланцугі, здаецца, зрэжысаваным нейкім дзействам. Ну, а настаўнікі, дактары сказалі, я памятаю, мне ў адной размове, што проста гэта яго меркаванне, а гэта наша меркаванне. Все заканчваецца песняй. Давайте паглядзім, паслухаем, што там спяваюць. Ну вось, выйшаў студэнт ці нават школьнік.
что злость сверкает ярче, чем любовь. Кто-то сильно ошибался на наш с вами общий счет. На закате вдаль, не попрощавшись, улетает самолет. Мы готовы, сколько нужно так стоять, пока волны не заменятся на гладь, пока не вернут свободу каждому, кто неправдою отправлен был в тюрьму, пока абсолютно каждый командир защищать не станет лишь всеобщий мир, пока те, кто попрощался со страной, не поймут, что наконец пора домой. Невозможно не затянет нас войны водоворот. Тот, кто знает гимн, тот также знает, мы белорусы, мирный народ. Не дубинка, я сова. Мы проложим общий путь и заменим зло добром и цветами. Останется одна Беларусь. И заменим зло добром и цветами. Останется одна Беларусь. Вось такая позитивная кода сьогоднішньої акції для Міністерства адукації, куди прийшли білоруські наставники, куди прийшли батьки, куди прийшли діти, які ходять у школу, куди прийшли артисти Купаловського театру, куди прийшли музики і білоруські поети, каб сказать, что школа гэта важно, что школа гэта не дзяржаўная ідэалогія, а гэта перадусім месца, дзе дзеці мусяць атрымліваць разумнае, добрае і вечнае. Вось такім чынам скончылася гэтая акцыя, вельмі пазітыўна, і нягледзячы на тое, што, як мы бачым, тут стаяць аўтазакі, вадамёты, гэтыя страшныя машыны, якія апошнім часам увесь час з'яўляюцца на вуліцах беларускай сталіцы і іншых гарадоў. Вось нягледзячы на гэта, ўсё адбылося, ну, як звычайна адбываецца зараз мірна, радасна і пазітыўна. Спадзяемся, што беларускія настаўнікі спакойна пойдуць 1 верасня ў школу, што нягледзячы на тое, што яны думаюць, на ідэалогію, якой яны прытрымліваюцца, яны змогуць навучыць дзяцей быць беларусамі, быць шчырымі, сумленнымі і моцнымі. Для вас сёння працавала Маша Колеснікова. Гэта Еўрарадыё. Падпісвайцеся на нас у сацыяльных сетках, Telegram, YouTube, Facebook, ВКонтакце, Twitter. Карацей, мы ёсць паўсюль. Наш сайт зараз працуе кепска, дакладней яго зараз забанілі, але вы можете яго чытаць на euraradio.pl. Заставайцеся з намі. У нас самыя лепшыя, хуткія і класныя навіны. Пакуль. Привет.